Наш Сняжок выйшаў на шпацыр, а яму ўжо 6 гадочкаў споўніцца. Ён такі дасведчаны наконт вуліцы і прагулянак. Калісьці мы яму далі такое імя з-за яго рысачкі на баку беленькай, Сняжок. І ведаеце што? Ён не ўцячэ ад нас у хмызы. А зараз ён на радзіме на скалах Паўднёвай Амерыкі, як быццам. Усім пакуль!